Людзі на гэтым тыдні цярпелі мала, але вельмі незвычайныя навіны з жыцця жывёлаў ужо другі тыдзень прыходзяць з суседняга Лёзнінскага раёну. Варта разумець, што мяжа Дубровінскага і Лёзнінскага раёнаў суцэльны, вельмі шырокі і густы лес, дзе населеныя пункты калі і засталіся, то все адно выміраюць. Сапраўдны рай для дзікіх жывёлаў, і калі ў краіне нічога не зменіцца, можам мець з цягам часу сапраўды дзікую тэрыторыю, якая магла б стаць і запаведнікам. Магчыма, для прыроды гэта нават добра, але звычайна сутыкненне свету дзікіх жывёлаў і людзей прыносіць мала карыснага абодвум бакам. На мінулым тыдні мы пісалі, што каля вёскі Разумова мясцовы жыхар знайшоў забітым і з'едзеным свайго свойскага барана, якога пакінуў пасвіцца. Мужчына не адразу зразумеў, што здарылася, і звярнуўся ў міліцыю з заявы пра крадзеж жывёлы. Але выкліканы эксперт у паляванні з мясцовага лесгасу растлумачыў: барана з'еў воўк, і хутчэй за ўсё воўк-адзіночка. Гэтыя драпежнікі найбольш небяспечныя. З-за таго, што яны жывуць без зграі, ім складаней здабываць ежу звычайным паляваннем у лесе. Затое свойскія жывёлы пад аховай клопатам чалавека. Нярэдка яшчэ і не могуць збегчы з-за прывязі, таму яны становяцца лёгкай здабычай для самотнага паляўнічага. Адпаведна, чалавека такі драпежнік таксама перастае баяцца, таму набліжаецца да жылля, што небяспечна і для чалавека. На гэтым тыдні стаў вядомы яшчэ адзін выпадак, які адбыўся ў вёсцы Крынкі ў мінулым месяцы. Тут сёлета з-за блізкасці лесу ўжо некалькі разоў сустракалі мядзведзяў. Ваўкоў бачылі каля мясцовай фермы ў той жа дзень, калі яны з'елі цялё, якое было прывязана ў прыватным двары. Адмыслоўцы пазней выказалі здагадку, што на жывёлу напала ваўчыца з маленькімі ваўчанятамі. Прывязанае цялё было зручнай ахвярай для таго, каб накарміць дзяцей ды павучыць іх паляваць. А для гаспадара забітага цяляці гэта велізарныя страты. Раней дзікія жывёлы стваралі небяспеку часцей на дарогах. Гаворка пра ласёў і казуляў, якія выбегалі перад транспартам. Але калі драпежнікі перастаюць баяцца чалавека, гэта ўжо небяспека новага ўзроўню. І такой небяспекі ў нашым рэгіёне не было шмат дзесяцігоддзяў.